Евангелле паводле Мацвея. Езус расказаў прыпавесць першасвятарам і старэйшынам народа. Валадарства нябеснае падобнае да караля, які справіў вяселле для свайго сына. Ён паслаў сваіх слугаў паклікаць запрошаных на вяселле, але яны не хацелі прыйсці. Зноў паслаў іншых слугаў, кажучы: « Скажыце запрошаным: Вось я прыгатаваў гасціну маю, зарэзаны валы мае і адкормленая жыўнасць. І ўсё падрыхтавана. Прыходзьце на вяселле. Але яны пагардзілі і адышлі, хто на сваё поле, а хто да свайго гандлю. Астатнія ж, схапіўшы слугаў ягоных, зняважылі і забілі іх. Кароль жа раззлаваўся і, паслаўшы войска сваё, знішчыў забойцаў гэтых і падпаліў іхні горад. Тады ён сказаў сваім слугам: вяселле гатова, але запрошаныя не былі годнымі. Таму пайдзіце на ростані і ўсіх, каго сустрэнеце, запрасіце на вяселле. Тыя слугі, выйшаўшы на дарогі, сабралі ўсіх, каго знайшлі, і кепскіх, і добрых. І напоўнілася вяселле гасцямі. Кароль, увайшоўшы паглядзець на гасцей, убачыў там чалавека, апранутага не ў вясельную вопратку, і сказаў яму: « Дружа, як ты увайшоў сюды, не маючы вясельнай вопраткі? Той прамаўчаў. Тады кароль сказаў слугам: « Звяжыце яму ногі і рукі і выкіньце яго вон у цемру. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў, бо шмат пакліканых, але мала выбраных.